Дзяржаўная установа адукацыі бараўлянская сярэдняя школа, 10 А клас, Сітнік Ганна, Уладзімір Дубоўка. І чаму глядзіш так? І чаму глядзіш так, з ласкай падазронай? І чаму ў думках, той ён ці не той? Гэтае спатканне хіба падарунак? Ты пра тую прошласць не пытай. Калі хочаш слухаць, я адно згадаю. Дзяцельнік ля лесу, пурпур і рабін, сцені набягалі лёгкую хадою, прабягалі, быццам спуджаны табун. Ты была другая, я такі, як сёння. Што ж, была і песня, быў і звонкі смех. І прайшло без следу, знікла ўсё да звання. Нават адгалосак пралунаў і сціх. Да зямлі я кленчу перад успамінам, хараства былога не натрапіць зноў. Сёння ты стаіш, нібыта за туманам. Я такой не ведаў, я такой не знаў. І чаму глядзіш так, з ласкай падазронай? Не адкажа думка, той ён ці не той. Гэтае спатканне нам не падарунак. Ты мяне не катуй, прошласць не пытай.